Вось гэтыя два будынкі, якія знаходзяцца за маёй спіной, справа і злева чырвонага колеру, неўзабаве могуць папоўніць спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў горада Магілёва. Мы знаходзімся на вуглу двух вуліц, вуліцы Сурганова і вуліцы Ніжняй Карабанаўскай. Менавіта тут знаходзяцца гэтыя самыя карпусы Магілёўскай псіхіятрычнай бальніцы, якія зараз разглядаюцца для надання ім ахоўнага статусу. Псіхіятрычнае аддзяленне першапачаткова размяшчалася ў Магілёве ў адным з карпусоў губернскай бальніцы. Зараз гэта гарадская бальніца хуткай медыцынскай дапамогі. З трох цагляных карпусоў губернскай бальніцы адзін быў адведзены пад кватэру старшага доктара, у другім размяшчаліся псіхіятрычнае і радзільнае аддзяленні, трэці корпус служыў прыёмным пакоем і аперацыйнай. Суседства радзільнага аддзялення з псіхіятрычным выклікала нязручнасці для рожаніц. Псіхічна хворыя пастаянна шумелі, грукалі, спявалі. Акрамя таго, псіхіятрычнае аддзяленне было перанаселеным. У палатах, разлічаных на 40 чалавек, у 1902-1904 годах размяшчалася 106, а ў 1907 – 168 чалавек. Апекуны губернскай бальніцы звярталі ўвагу і на такую акалічнасць. Бальніца размяшчалася амаль у самым цэнтры горада. Во время летних прогулок, писали у городской прессе на гэты конт, душевно больные при повышенной возбужденности своим видом невольно останавливали у больничной ограды каждого проходящего. В субботние же и праздничные дни сюда собиралась масса любопытных, как на даровое зрелище. Городская управа вырашила перанесці психіятрычнае аддзяленне далей ад цэнтра горада, стварыўшы для душевнахворых асобную лякарню. Для гэтага былі абраныя карпусы багадзельні ў Пячэрску, у 3 верстах ад горада. Багадзельня размяшчалася ў былой загараднай рэзідэнцыі біскупа Станіслава Богуш-Сестранцевіча. Галоўны корпус гэтай рэзідэнцыі, унікальны для горада помнік архітэктуры 18 стагоддзя, у якім праявіўся пераход ад баракальнага дойлідства да класіцызма, быў па-варварску знішчаны ў 2009 годзе падчас будаўніцтва соцвёскі ў Магілёве. Перанос псіхіятрычнай бальніцы ў Пячэрск ажыццяўляўся ў 1908-1910 годах, і ён пацягнуў за сабой даволі маштабнае будаўніцтва. Каменныя будынкі цэйхгауза і кладавых былі прыстасаваны пад кватэры дактароў, галоўны корпус і каменны флігель пад памяшканне лякарні. З бетонных пустацелых канструкцый па тэхналогіі упершыню рэалізаванай у Магілёўскай губерніі быў складзены павільён для пражывання 50 пацыентаў. Пры лякарні быў створаны абісінскі калодзеж з электрарухавіком, пракладзена электрычнае асвятленне з нафтавым рухавіком, каналізацыя, водаправод. У 1911 годзе лякарня магла змяшчаць ужо да 170 хворых. Карпусы, якія прэтэндуюць на ахоўны статус, першапачаткова верагодна выкарыстоўваліся як тэхнічныя памяшканні і пад кватэры персанала. Аднак з часам колькасць пацыентаў расла, і ў пачатку Другой сусветнай вайны ў Пячэрскай лякарні налічвалася ўжо каля 650-850 пацыентаў. Пасля акупацыі горада лёс кожнага з іх, баластных людзей, як называлі душэўнахворых нямецкія ўлады, быў вырашаны. Па асабістым даручэнні Генрыха Гіммлера знішчэннем псіхічна хворых у Беларусі займаўся асабіста кіраўнік аператыўнай групы Б Артур Небе. У верасні 1941 года ў Мінску для гэтага выкарыстоўвалі выбухі, а ў Магілёве ў канцы верасня, пачатку кастрычніка 1941 года выхлапныя газы. Будынак, ператвораны ў газавую камеру, захаваўся. Ён адзін з двух гэтых дамоў па Сурганова, якім мяркуецца надаць ахоўны статус. Другі будынак, яго тут называюць вежай, таксама захаваў на сабе сляды ваенных часоў. Не ўсе душэўнахворыя былі знішчаныя адразу. Частка іх дажыла да студзеня 1942 года, калі аператыўнай камандай нумар 8 яны былі расстраляныя і закіданыя гранатамі тут, у гэтых памяшканнях. Дакументы захавалі ўсяго адно імя пацыента
Дата ахвяры гэта Фёдор Васильевич Корса з Быхова, 1898 года нараджэння. Вядома таксама, што галоўны ўрач бальніцы Меер Маісеевич Кліпцан не пакінуў горад з наступленнем нямецкіх войск. Ён застаўся са сваімі пацыентамі і быў знішчаны разам з імі ў 1941 годзе. Наданне ахоўнага статуса карпусам напаўзнішчанага комплекса псіхіятрычнай лякарні рэдкая з'ява для Магілёва, дзе кожны год руйнуюцца гістарычныя будынкі, а спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў не папаўняўся з 2011 года.